Матыльда. Яйка на ўсынаўленне. Сёлета ўвесну я пайшла зірнуць, ці зачырванелі ўжо ў лесе ягады. Там я спаткала сям'ю сінічкаў. Яны якраз ляцелі абедаць. Паўсюль спакой, цішыня. Тут бачу, як да іхнага гнязда падляцела зязюля і ў поты падклала туды сваё яйка. Што гэта вы сабе дазваляеце, кабета? Чаму не зладзіце ўласнага гнязда, як кожная прыстойная птушка? Ах, спадарыня Матыльда, маё жыццё суцэльная трагедыя. Бацькі я не спазнала, а маці кінула мяне, калі я яшчэ была ў шкарлупіне. З дзяцінства ўсе глядзелі на мяне скрозь пёркі, як на шалахвостку. Сёлета я ўрэшце спаткала сімпатычнага спадара зязюлю. Ён лётаў за мною, як шалёны. Я верыла ўсяму, што ён мне накукаваў. А ён пырх і ўцёк некуды ў вырай. А я? Самотнай маці пракарміць сям'ю цяжка. Дзе ж слабой жанчыне збудаваць гняздо? Спадарычна, я вас разумею. Але спадарства сінічкі тут пры чым? Калі вы ўжо хочаце, каб ваша яйка нехта ўсынавіў, вы павінны пра гэта загадзя дамовіцца. На жаль, ніводная птушка не мае такога шляхетнага сэрца. Каб даказаць вам, што жыццё не такое чорнае і беспрасветнае, я сама ўсынаўлю вашае дзіця. Я акурат сама збіралася высідзіць трайнят. Выхоўваць траіх ці чацвярых розніцы няма. Урэшце радасная падзея адбылася. Паўнепрытомнай ад шчасця я пабегла па кошык, каб пакласці малых піскляў сушыцца каля каміну. А калі вярнулася, то ўбачыла, што ідылія скончылася. Но-но-но, так нельга, не слух. Нельга браціка ўкрыўдзіць. Мякка паўшчувала я зязюляня. Я ведаю, што з немаўлятамі нельга быць залішне строгай. Я тут жа падагрэла ім малака з дзьмухаўцоў, найвялікшы ласунак для качанят. А вось шпінат з крапівы яму не засмакаваў. Ну, так не пойдзе. Я з такімі не сябрую. Мам, мне хочацца салёных агуркоў. Мы хочам гуркоў. Мае дзеці ўсё паўтаралі за ім. Не мыліся, лезлі ў ложак з бруднымі нагамі і скубалі адзін аднаму пёры. Яны ўвесь час гулялі ў хованкі і выдурняліся, быццам іх падмянілі яшчэ ў яйку. Увага, мама ідзе! Ку-ку! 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 Калі качаняты пачалі нават кукаваць, я пачала баяцца за іх будучыню. Вечарам я чытала ім казку пра хатку з пернікаў. Казка мяне натхніла. Раніцай я сказала зязюляняці, што мы з ім пойдзем у лес па ягады. Дала яму жбанок, лусту хлеба, нават паклала яму з сабой пару кіслых агуркоў і завяла яго глыбока ў лес.
Але неўзабаве у мяне з'явіліся згрызоты сумлення. Я здавалася сама сабе мачыхай. Ку-ку. Пасля гэтага згрызоты скончыліся. Я шкадавала толькі, што не завяла яго яшчэ далей у лес. Ку-ку. Назаўтра Барык сказаў мне, што ў гускі маі акурат вылупліваюцца гусяняты. У мяне з'явілася ўратавальная ідэя. А што, калі зрабіць, як тая зязюля? Дурнаватая гуска лічыць не ўмее, таму не заўважыць, што ў яе адным птушанём болей. Я ўжо радавалася, што ўсё палагодзіла, але гэта было не так. Майя павяла гусянят купацца. І адразу ж на трамплін. Яна і не здагадвалася, што зязюляня не ўмее плаваць. Ой, бяда будзе. Ратуйце. Чакайце. Але зязюляня нічога не чакала, а пырхнула проста ў гай. Ку-ку. Ку-ку. Яшчэ пачулася колькі разоў з лесу. А потым ні знаку. Відаць, з матулі шалахвосткі кроплі падабрала. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.